Калі ў свеце ўжо каторы месяц ніяк не можа ўтаймавацца каронавірус, асаблівым чынам дзякуеш Богу за тое, што ёсць інтэрнэт, бо дзякуючы яму мы можам з вамі ізноў сустрэцца на гэтым YouTube-канале і зрабіць гэта цалкам бяспечна. Сябры, прывітанне. Коронавірус, аказваецца, значна больш небяспечны, чым мяркуе Сусветная арганізацыя аховы здароўя. Не хачу сеяць панікі, але кіруючыся сваімі назіраннямі, акурат раблю такую выснову, а не іншую. І гэта не таму, што дадзенае захворванне з-за маштабу распаўсюджвання афіцыйна ўжо прызнана пандэміяй і шмат дзе параўноўваецца да іспанкі, аднаго з самага небяспечнага віруса, які перажыло чалавецтва ў мінулым стагоддзі. Ад яе стагоддзя таму назад у свеце памерла каля 550 мільёнаў людзей. Справа ў тым, што, як аказалася, коронавірус стаў вельмі небяспечны для людзей кволага розуму і хісткай веры. Больш за тое, шмат якія хрысціяне нават не вытрымоўваюць іспыту, сустракаючыся з гэтай заразай. Так складаецца, што ў трэцюю нядзелю Вялікага посту хрысціяне, католікі разважаюць сваю хрысціянскую ініцыяцыю, хрысціянскай утаемнічэння, якое адбываецца праз хрост. І у гэтую нядзелю у літургіі, разважаючы пра нашу ініцыяцыю, дапамагаюць словы Бібліі, дзе вада прадстаўляецца як сімвал ласкі хросту і самога Хрыста. Хрыстос, ён як скала і крыніца вады, і гэты сімвал прысутнічае ўжо ў старым запавеце. У кнізе Зыходу прыгадваецца ўрывак, калі Бог спрагнёнаму народу дае піць ваду з скалы пры дапамозе Маісея. Цуд вытоку вады з скалы звяртае ўвагу, што Бог даўся жыцця. Чалавек, будуючы жыццё на Богу, будуе на скале. Бог задавальняе ўсе прагненні чалавека, і ён у стане гэта рабіць нават тады, калі законы прыроды гавораць аб немагчымасці задаволіць людскія патрэбы. Аднак, п'ючы з скальнай крыніцы, ёсць небяспека самім зацвярдзець да камянёў. Інакш кажучы, прыняўшы хрост і Божыя дары, і надалей існуе рызыка быць залічаным да таго народу, які, ідучы да зямлі абяцанай, так і не ўвойдзе ў яе і ў Божае валадарства. На жаль, гэта адбываецца таму і тады, калі мы, яднаючыся з Богам, забываем пра іншага чалавека, пра яго патрэбы і становімся цвёрдымі, як скала. Коронавірус – гэта, безумоўна, пагроза для здароўя чалавека. Але ж ці самая вялікая? Пакуль з упэўненасцю можам сказаць, што не, бо і сёння ад іншых хваробаў у свеце памірае значна і значна больш, нават у разы больш, чым ад гэтай заразы коронавіруса. З іншага боку, канешне, гэта зараза прыносіць велізарную шкоду для сусветнай эканомікі, а значыць і ў нейкім чынам і для кожнага з нас. Але ж, сябры, давайте вось задумаемся, ці ж вінаватая пандэмія ў тым, што ў аптэках знікаюць маскі медычныя, у крамах туалетная папера, ды тыя ці іншыя тавары. Тут ужо, на маю думку,
вінаваты сам чалавек, які паддаецца паніцы, або яшчэ горш мае меркантыльныя мэты, скупляючы тавары агромністымі партыямі, імкнецца іх пасля перадпрадаць, атрымаўшы прыбытак у разы большы. І тым самым імкнецца нажыцца на агульнай бядзе. У першым ці другім выпадку, незалежна ці з панікі, ці з меркантыльных мэтаў, чалавек думае выключна пра сябе і зусім не думае пра іншага чалавека. І калі бачыш у крамах пустыя паліцы ці ў аптэках, сапраўды думаеш аб тым, што каронавірус страшная хвароба, якая ў першую чаргу паражае мысленне і волю чалавека і толькі пасля ўжо прыносіць шкоду для цялеснага здароўя. І у хворага падвышаецца тэмпература, з'яўляецца кашаль і пнеўманія. А таму лячыць ад гэтай заразы трэба не толькі цела, але і душу чалавека. Так вось, калі з целам усё зразумела, і я не бяруся даваць парады, як лячыцца і якія прэвентыўныя меры прадпрымаць, каб не захварэць, бо не з'яўляюся ў гэтым спецыялістам. А вось па поводу мыслення і волі хацелася б прыгадаць словы Хрыста. У Евангеліі паводле святога Мацвея, у раздзеле 9, верш 12, Сын Божы кажа так: «Нездаровым патрэбны лекар, але хворым». А таму не лічу нармальным у дадзенай сітуацыі задаваць пытанне аб закрыцці храмаў у перыяд пандэміі. Хоць, канешне, нельга не заўважыць і падкрэсліць слушнасць тых крокаў, якія робяцца рознымі касцёламі ў розных краінах. Збольшага гэтыя крокі падобныя і падкрэсліваюць неабходнасць, кіруючыся здаровым розумам, стасаваць у літургіі звычайныя санітарныя нормы перасцярогі. Напрыклад, ушаноўваць прадметы культу, не дакранаючыся да іх. І гэтак далей. Прыкра сябе адчуваю, калі духавенства або свецкія вернікі наогул ставяць пытанне аб спыненні супольнага практыкавання веры ў храмах. Асабіста я бачу у гэтым недахоп веры ў Хрыста, лекара людскіх душ і даўцы усялякіх ласкаў. Мая вера ў Бога не перашкаджае мне мець свядомасць, што ў храме можна заразіцца. Я скептычна, напрыклад, стаўлюся да афіцыйнай заявы Элацкай праваслаўнай царквы ў Грэцыі, што Эўхарыстыя, святыя дары, святая камунія не можа быць прычынай перадачы каронавіруса. Чаму? Таму што я веру так, як навучае касцёл, а менавіта гэта хлеб і віно пераўтвараюцца ў цела і кроў Хрыста. Пра пераўтварэнне ў Хрыста каронавіруса Біблія нічога не кажа. А таму тэарэтычна можна дапускаць, што перадача каронавіруса можа адбыцца і пры прыняцці святой камуніі, бо першапачаткова хлеб і віно яны могуць быць акурат тымі прадметамі, праз якія заражаны гэтым вірусам.
Аднак гэты момант аніяк не можа паўплываць на маю веру у тое, што для вернасці Хрысту я павінен і падчас пандэміі узмацоўвацца гэтым святым хлебам. І раблю гэта з задавальненнем і абсалютна без якога-кольвечы страху. Бо прымаючы Эўхарыстыю, прымаю лек для душы. Гэта як лек прымаецца, а таму якая ж пагроза можа быць для здароўя. Абсалютна не бачу таксама праблемы, калі ў гэтым часе у некаторых касцёлах у Еўропе, але не ў Беларусі, камунію раздаюць толькі на руку, а не даюць да вуснаў, так як звычайная практыка ў нас у касцёле на Беларусі. Праз гэта захоўваецца мера перасцярогі пазбегнуць лішняга цялеснага кантакту. Мяркую, што гэта правільна і ніяк не можа зменшыць сакрум у адносінах да Божых тайнаў, да самого Хрыста. Наогул не магу зразумець, чаму хтосьці можа лічыць язык больш святой часткай цела, чым руку. Логікі ў гэтым ніякай няма. І гэта частка цела чалавека, і гэта частка цела чалавека. Неважна, на якую частку цела трапляе Эўхарыстыя. Важна, што ў сэрцы чалавек перажывае. Але калі слабая вера, то тады, канешне, мы задаёмся такімі вось незначнымі момантамі. Думаю, перагібы гэта недобра. Так як, напрыклад, і ў Германіі некаторыя вернікі, пачуўшы, што камунію можна будзе прымаць толькі на руку і толькі у выглядзе у адной постаці, у выглядзе хлеба, за нежаданне спрафанаваць Эўхарыстыю наогул адмаўляюцца яе прымаць. Не разумею гэтага. Дзе тады вера чалавека? І заўважце, сябры, як жа далёкія гэтыя спрэчкі па духу ад Евангелля, калі чуем пра самарытанку, якую збаўца імкнецца напаіць жывой вадой. Для Ісуса кожны спосаб ёсць добры, каб чэрпаць са студні жывой вады, абы толькі чалавек, выключна ў ім, Хрысце, бачыў збаўленне ды верыў, што Ён, Хрыстос, ёсць тым, хто ратуе нават ад смерці вечнай, а не толькі ад нейкай заразы каронавіруса. Страшна бачыць, калі каронавірус робіць нас, людзей, бесчалавечнымі. Памятаеце, як ва Ўкраіне закідывалі камянямі аўтобус з людзьмі, што накіроўваўся на месца каранціну? Ці можна прыгадаць і тыя выпадкі, як у Мінску таксісты адмаўляліся абслугоўваць пасажыраў толькі таму, што яны былі кітайцамі. У гэтым часе сам нікога не правацырую да ўсціскання сваёй рукі, але не вагаючыся усціскаю руку таму, хто мне яе падае. Адмыць руку ад гіпатэтычнай заразы праблемы няма ніякой. А вось як ажывіць здранцвелае заразай, грахом сэрца – гэта пытанне. Я не супраць таго, каб скуплялі медычныя маскі і ўжывалі іх. Я супраць тых масак, якія мы апранаем, калі хочам схаваць свой твар. Каронавірус ёсць добры ў тым, бо ён здзірае
з нас усе нашы маскі і паказвае, хто мы насамрэч, якія мы людзі і якая наша вера. І наколькі мы здольныя пазаставацца веруючымі, цвяроза думаючымі людзьмі у такія непростыя моманты, калі у свеце акурат шалее коронавірус. Сябры, зычу ўсім вам здароўя. І калі таксама даслухалі да канца, не забудзьцеся таксама паставіць падабайку, падпісацца на YouTube канал і вялікі дзякуй усім, хто лічыць патрэбным падзяліцца гэтым відэо ў сацыяльных сетках. Да гэтага таксама заахвочваю кожнага. Калі падпісваецеся на YouTube канал, то гэта гарантыя таго, што вы будзеце бачыць першымі гэтыя відэа. Сустракаемся з вами, як заўважылі, з перыядычнасцю адзін раз у тыдзень у нядзелю. Усяго вам добрага, да новага спаткання.